Неўзабаве да нас далучыцца Сяргей Спарыш, паплечнік Міколы Статкевіча з партыі «Народная грамада». Спадара Сяргея затрымалі ў чэрвені 20-га ды асудзілі пазней на 6 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму паводле справы тэлеграм-каналу «Армія з народам». Сярод абвінавачванняў, выстаўленых рэжымам, быў удзел у масавых беспарадках, навучанне ці іншае рыхтаванне да ўдзелу ў масавых беспарадках або фінансаванне гэткай дзейнасці, а таксама перашкода ажыццяўленню выбарчых правоў. Вось такі сюррэалізм. У 22 годзе КДБ абвесціў спадара Сяргея асобай, цытата, «датычнай да тэрарыстычнай дзейнасці». І ўрэшце 11 верасня Сяргей Спарыш апынуўся на волі. Рэжым Лукашэнкі выслаў яго разам з іншымі вязнямі ў суседнюю Літоўскую рэспубліку. І вось цяпер спадар Сяргей з намі на сувязі з Літвы, сябра партыі «Народная грамада», былы палітвязень. Спадар Сяргей, сардэчна вас вітаем у нашым эфіры. Вітаем. Добрый день, вітаю. Спадар Сяргей, мінула вось поўных 10 дзён пасля таго, як вы апынуліся ўжо не за кратамі, як вы на свабодзе. Хацеў бы вас запытацца так коратка пра вашыя ўражанні ад гэтых дзён свабоды. Ну, прежде всего, замечательный город Вильнюс, который я очень люблю. Так что есть на что посмотреть. Знакомство с новыми людьми, встречи со старыми знакомыми. Все прекрасно. Мы таксама. Что касается положения в эмиграции, то многое предсказуемо. Люди разбиваются на кучки. Нужно их объединять. Нужно, чтобы все здоровые силы в нашей белорусской так называемой оппозиции, я бы сказал лучше, среди наших демократических сил, патриотических сил, чтобы все правильные пацаны объединились. Тогда все будет хорошо. Цікавы пасыл. Спадар Сяргей, мы вось ведаем, што вас прымусова вывезлі за мяжу. Пытанне вось чыста вось фармальна. Мы разумеем, што ў Беларусі не да законаў, пра гэта сам узурпатар казаў, але фармальна, ці гэта, я не ведаю, ці вы афіцыйна былі памілаваны, ці у вас ёсць на руках нейкія дакументы, якія пра гэта сведчаць? Ну вось афіцыйна які гэта статус? У меня никаких документов нету. Мне не давали никакую бумагу, на которой бы написано было, что я помилован. Ничего такого нет. Гэта таксама цікава ў кантэксце Міколы Статкевіча, таму што ведаем, што прапагандысты лукашэнкаўскія, яны гавораць, што вось там, маўляў, ну, памілаванне, не памілаванне, а і так вось яны, маўляў, Васкрасенскі казаў пра тое, што спадара Міколу могуць вярнуць у вязніцу, нягледзячы на памілаванне. Ну, суцэльны абсурд. Калі вяртацца да вашай справы, вось у 20-м годзе вас затрымалі, асудзілі фармальна за тэлеграм-канал «Армія з народам». Вось ці ў кантэксце наступных падзеяў, нападу Расеі на Ўкраіну з тэрыторыі Беларусі, вось ці вы адчувалі, што гэта вось сапраўды быў важны тэлеграм-канал? Абсолютно нет, это только повод. Я не очень понимаю, почему меня приписали к этому телеграм-каналу. Я людей, с которыми я оказался подельником, встретил впервые уже, когда нас ознакомливали с делом. Это совершенно смешная история. Вот. Это просто один из каналов, куда я сделал несколько репостов. Вот и все. То есть посадить могут за что угодно. Меня надо было сажать за другие вещи. Но по закону я ничего не нарушал. Никакой уголовки там нету. Даже административки, в принципе, мне пришить нельзя было. Спадар Сяргей, вось. Я занимался только подготовкой к выборам, подготовкой кандидатов к выборам, кандидатов в президенты, кандидатов в протесты. Спадар Сяргей, вы пачалі адказваць вось пра свае, падзяліліся ўражаннямі першымі ў Вільні. І што да палітычнай працы, атрымліваецца, бачыце поле для далейшай палітычнай працы, гэта вось задзіночваць, аб'ядноўваць людзей, беларусаў, якія апынуліся за мяжою. Мы цяпер ведаем, дакладней, афіцыйна мы нічога не ведаем пра Міколу Статкевіча, акрамя таго, што ён зноўку ў Беларусі, па непацверджанай інфармацыі ён знаходіцца ў Глыбоцкай калоніі. Між тым, вось гэты ягоны ўчынак выклікаў абсалютна палярныя ацэнкі. Напрыклад, ваша ацэнка, вы назвалі, што вы заявілі, што павінны быць свае Нельсоны Мандэлы ў Беларусі. Ёсць палярныя адваротныя рашэнні, ацэнкі вось гэта рашэнне Міколы Статкевіча пра тое, што не варта было ісці, трэба было быць у эміграцыі вось гэтай вымушанай і там займацца, рабіць больше для Беларусі. Як сёння, магчыма, ваша ацэнка змянілася вось з гэтым? Карэктаванне нейкае адбылося вашай ацэнкі, улічваючы тое, што так трэба шмат беларусаў за мяжою аб'ядноўваць, і, магчыма, гэтым варта было б заняцца Міколе Статкевічу, на вашу думку, альбо все-таки застаецца ваша ацэнка по-ранейшаму? Моя позиция нисколько не изменилась. Прежде всего, трудно было бы думать, чтобы Николай Статкевич мог поступить по-другому. Когда в 2015 году он освободился, точно по такой же ситуации, когда его помиловали без просьбы о помиловании. Но тогда его отпустили в Минск. Вот. И к нему подходили люди на улицах, незнакомые совершенно люди, и тихонько его просили не уезжать. Вот. Ну как он может уехать в такой ситуации, когда кто-то должен быть в Беларуси? Тут и так уже хватает политических лидеров. Посмотрим, что они могут сделать, насколько они лидеры. Могут ли они объединить демократические силы, здоровые демократические силы. Потому что есть такие демократические силы, которые, например, сотрудничали с КГБ, например, или такие, которых полностью устраивала ситуация и до 2020 года в Беларуси, когда они находили, и сейчас их полностью устраивает ситуация. Такие, конечно, демократические силы, может быть, и не нужно объединять с нормальными, но все нормальные ребята и девчата, они должны быть вместе. Потому что общая цель — это убрать Лукашенко и вернуть белорусской нации белорусское государство. Вот и все. Те, кто хотят этого, они должны быть вместе. Независимо, объединяет их Статкевич или кто-то другой. Понятно, что моральным лидером сейчас Статкевич является безоговорочным. Никто его в этом смысле заменить не в состоянии. Вот. А объединяться мы можем так, сами собрались, ребята, девчата, выпили пиво, поговорили. И все. Змагацца за беларускую дзяржаву. Вось згадваюцца таксама вашыя ранейшыя сведчанні аб размове з Мікалаем Статкевічам у ноч у СІЗА перад прымусовым вывазам у Літву, дзе, паводле вашых словаў, спадар Мікалай сказаў: «У Беларусі ўжо сфармаваная нацыя, і цяпер трэба змагацца за дзяржаву, трэба пашыраць вось гэтую прастору свабоды». Ці маглі б вы таксама для нашых гледачоў больш падрабязна распавесці пра гэтыя словы спадара Мікалая, што яшчэ ён тады казаў у гэтую ноч? Ну, нужно понимать, что половина задачи уже сделана. Мы, белорусы, очень привыкли самоунижаться. Мы привыкли к тому, что мы рассказываем о себе, какие мы слабые, какие мы плохие, какие мы трусливые, как мы не можем договориться, как мы ничего не можем сделать. На самом деле половина пути к белорусской нации, имеющей белорусское государство, уже пройдена. То есть сама нация уже есть. Это самый сложный этап. Вот он пройден. Нужно порадоваться за это. Надо сказать спасибо тем людям, которые участвовали в этом. Вот. Некоторые из них сейчас находятся в Беларуси, некоторые в эмиграции. Они должны быть вместе, потому что они сделали великое дело на самом деле. Вот. И Николай Статкевич просил передать белорусским патриотам, что, ну, они действительно крутое дело сделали. Вот. А теперь нужно всем вместе объединиться, кто хочет действительно объединяться, и сделать вторую половину этого великого дела, получить белорусское государство. Спадар Сяргей, ну вось наконт аб'яднання, магчыма, оно не вельмі атрымліваецца з-за таго, што існуе, ну, прынамсі некалькі сцэнароў, вось так агучваецца, што можна было б і што варта сёння рабіць. Адны кажуць пра тое, што трэба папросту чакаць в акно магчымасцяў і рыхтавацца вось там на будучыню. Хтосьці кажа пра тое, што сёння трэба падтрымліваць, напрыклад, беларускіх добраахвотнікаў, рыхтаваць мілітарныя структуры ў іншых краінах для таго, каб заходзіць у Беларусі, непасрэдна браць уладу ў свае рукі. Самыя розныя сцэнары: хтосьці спадзяецца на людзей унутры Беларусі, хтосьці на дапамогу заходніх дзяржаваў. Ці вам бачыцца нейкі сцэнар, ну, больш не той што перспектыўны, больш рэальны ў сённяшніх умовах, альбо яшчэ рана пра гэта разважаць вам? Я считаю, что то, что вы назвали, и то, и другое, это вполне адекватно, и все пристойные люди должны двигаться и в том, и в другом направлении. Кому-то одно ближе, кому-то другое. Кто-то должен поддерживать белорусских добровольцев и создавать, как Пилсудский создавал в свое время польских легионеров, так должны создаваться и белорусские легионеры, готовые впоследствии, как Шарль де Голль вошел в Париж с американскими танками, такие именно французские войска вошли в Париж на американских танках, так и белорусские войска когда-нибудь, возможно, будут входить в Минск на каких-то немецких или еще каких-нибудь танках, именно белорусские. Для этого нам нужны добровольцы. Да, есть и другие варианты. И я считаю, что те люди, которые могут заниматься одним делом, они должны заниматься одним делом. Те люди, которые занимаются другим делом, должны заниматься другим делом. Вспомните, как эсеры работали, например. Была у них группировка, которая работала По боевым группам, а были другие эсеры, которые занимались парламентской работой. А вроде как это была одна и та же партия. У нас много есть партий, много есть хороших людей. Кто-то занимается правозащитной деятельностью, пусть занимается, кто-то помогает политзаключенным, как какое-то, ну, нет группы какой-то большой, а по личным каким-то убеждениям пусть занимается. Все это прекрасно, давайте вместе работать. А когда будет работа, цель-то у нас одна – вот. Все пристойные люди должны друг друга уважать, поменьше ругаться друг с другом, насколько это возможно, и тогда все будет хорошо. Згадалі вы пра танкі, і вось Мікалай Статкевіч, паводле таксама вашых сведчанняў, казаў, што калі б беларусы перамаглі ў 2020 годзе, то ніякія расійскія танкі так вось не пайшлі б на Украіну з тэрыторыі Беларусі. І ведаеце, вось мы тут таксама з калегам размаўлялі і так дзівіліся, наколькі спадар Мікалай, які знаходзіўся ў страшэнных умовах, у поўнай ізаляцыі ад свету, так добра ацэньваў падзеі, так, і расказваў таксама сваё нейкае бачанне адносна таго, што адбываецца ў свеце. На вашу думку, як у спадара Мікалая гэта атрымалася? У него аналитический ум и хорошая память, и он привык обрабатывать информацию. У него есть навыки, огромный опыт в этом деле. Он уже не в первый раз сидит в условиях нехватки информации. В 2010 году тоже ему информации не хватало, но он читал «Советскую Белоруссию» и, читая между строк, понимая, что важно в материале, что не важно, он мог понять, что на самом деле происходит. В этом нет ничего такого сверхъестественного, просто этот человек, ну, может быть, немножко больше имеет опыта, и у него аналитический мозг. Яшчэ хацелася б удакладніць, калі гэта можна ўвогуле агучваць, то гэта ўжо на ваше гледжанне, ці сустракаліся вы ўжо з кімсьці якраз вось, каб паразмаўляць пра супольную працу, і ці атрымліваецца знайсці супольную мову? Альбо пакуль што побытавыя справы на першым месцы? Немножко встречались, но пока еще рано об этом говорить. Вы таксама расказвалі пра тое, што калі знаходзіліся ў засценках, усё роўна вось ведалі пра тое, што, напрыклад, рабочыя з МЗКЦ паслалі Лукашэнку ў жніўні 2020 года. Як вам таксама ўдавалася атрымліваць такую інфармацыю? Няўжо гэта паказвалі па дзяржаўным тэлебачанні? Пока я сидел в СИЗО, то у нас была возможность смотреть российское телевидение на Володарке. Вот. Российское телевидение давало намного больше корректной информации. Вот. Кроме того, была возможность поговорить с адвокатом, плюс были газеты, еще изначально «Новый час» приходил и тому подобное издание. Вот. Потом кто-то что-то со звонков, кто-то что-то со свиданий и тому подобное. Но сейчас это все обрубают, и чем дальше, тем сложнее сидеть политзаключенным, потому что информации им не хватает. Вот. Я еще застал время, когда информация приходила более-менее нормально. Ну и сейчас, даже если ты читаешь какую-нибудь «Советскую Белоруссию», там очень много можно интересного найти. Сяргей, яшчэ такое пытанне. Ну, мяне ўсё непакоіць вось гэта тэма аб'яднання нас усіх. Бо занадта шмат сварак, якую тэму не возьмі, все сваркі, сваркі, нават, здавалася б, такая тэма, як дапамога палітвязням, і нават тут цяпер ужо сварацца, і ці дастаткова вам дапамагаюць вось этой частцы людзей, которых 10 дзён таму выкінулі з краіны, і што рабіць з наступнымі вызваленымі групамі, выкінутымі, дакладней, групамі, калі такое раптам адбудзецца? Ці можете вы сказаць, ці вам на сённяшні дзень дастаткова дапамогі, якая аказваецца, альбо у чым ёсць патрэба найбольшая для вас сёння? Мне здаецца, ваш адказ можа быць карысным якраз пры планаванні дапамогі, у тым ліку і будучым вось гэтым групам нашых суайчыннікаў, суайчынніц, калі раптам іх таксама будуць выкідваць за мяжу. Ну, мне не очень нравится разговаривать о деньгах. Ну, как мне, в принципе, помощь оказывается. Этого, по-моему, достаточно. Ну, тут гаворка ж не толькі пра грошы, гаворка, напрыклад, пра юрыдычныя кансультацыі, жытло, нейкія побытавыя рэчы, которые, ну, ад іх нікуды не падзенешся, яны таксама патрэбныя. Я не меў на увазе выключна грошы. Мне оказывают помощь. Я думаю, что для того, чтобы прекратить все эти разговоры, может быть, стоит провести открытый аудит, чтобы раз и навсегда люди поняли, на что деньги тратились. Потому что я тоже видел очень много недопониманий. Я не хочу об этом сейчас разговаривать. Пусть будет открытый аудит, пусть открыто покажут людям, тем, которые сомневаются в чем-то, на что тратились деньги, и все. Спадар Сяргей, напрыканцы нашай размовы хацелася б таксама яшчэ звярнуцца да Мікалая Статкевіча. Усіх нас хвалюе ягоны лёс. Сапраўды няма ніякой афіцыйнай інфармацыі такой дакладнай ад рэжыму, што цяпер адбываецца са спадаром Мікалаем. Мы чулі словы Лукашэнкі, якія пужаюць, дзе ён там казаў, што вось спадар Мікалай можа памерці, і іншыя такія жахлівыя словы. Мы ж ведаем, што вось 52 чалавекі, якія былі, у тым ліку і вы, вызваленыя з турмаў і прымусова вывезеныя за мяжу, са спадаром Мікалаем гэта не атрымалася. Гэта ж усё было ў межах дамоўленасці з амерыканцамі, у межах дамоўленасці з прэзідэнтам ЗША Дональдам Трампам, які вось менавіта ўзяўся за справу вызвалення беларускіх палітвязняў. Ці вось такія паводзіны Лукашэнкі, што ён скрывае, дзе Мікалай Статкевіч, нічога не вядома пра ягоны стан, тое, што ён увогуле пасля так званага гэтага памілавання зноў не знаходзіцца недзе на свабодзе, не мае кантакту з сям'ёю. Ці, на вашу думку, гэта не можа сарваць нейкія далейшыя палітычныя дамовы паміж Менскам і Вашынгтонам? Ці тут Лукашэнка не рызыкуе, і ці гэта не той момант, калі міжнароднай грамадскасці трэба проста зноў узняць голас і запытацца, дзе Мікалай Статкевіч? Очевидно, что все политические силы на Западе должны немедленно эту тему поднять и как можно громче, и как можно сильнее. Потому что это выглядит действительно как срыв переговоров. Что тут можно сказать? 2 года и 7 месяцев не было никакого контакта с Николаем Статкевичем. И, честно, когда я вошел в камеру СИЗО и услышал про себя легкое напоминание из уст Николая Викторовича, увидел его, я не удержался и крикнул: «Живой», потому что я не был уверен, что он жив. Эти 2 года и 7 месяцев вообще никакой информации не было. Каждый раз, когда я пытался узнать с воли, что же там происходит, я спрашивал, как дядя Коля, и мне говорят: «Ничего не известно». 2 года и 7 месяцев. Поэтому сейчас они тоже будут пытаться скрывать эту информацию. И все, кто могут, должны давить на власти. Кроме того, я хотел бы еще раз поднять вопрос о медицинской помощи. Николаю Викторовичу необходима медицинская помощь, потому что у него есть определенные проблемы, в частности, с сердцем. Вот. И один из самых распространенных методов воздействия на политических противников у режима Лукашенко – это не давать лекарства. У нас был один уважаемый товарищ в нашей партии, у которого был сахарный диабет, так ему пришлось запретить участвовать в митингах, потому что, когда его сажали на Окрестина на 15 суток, ему не давали инсулин, и человек мог впасть в кому. Вот, поэтому то же самое вполне возможно сейчас пытаются сделать с Николаем Статкевичем, что не давая ему лекарства, например, для того, чтобы вынудить его на какие-то шаги в сторону сближения с режимом Лукашенко. Нужно давить на них всеми возможными методами, чтобы этого не случилось. Спадар Сяргей, дзякуй вялікі вам за сённяшнюю размову. Як вядома, усе самыя чорныя злачынствы адбываюцца пры нашым маўчанні і абыякавасці. Таму дзякуй вялікі вам таксама за заклікі да дзеянняў, а таксама за заклікі да задзіночвання і каб мы перасталі ўсе сварыцца між сабой. Дзякуй вялікі вам. Гаспадарству хочу нагадаць: Сяргей Спарыш, актывіст партыі «Народная грамада», былы палітвязень, паплечнік Міколы Статкевіча, быў з намі на відэасувязі.